Увага! Усе падзеі дадзенага роліка адбыліся ў афрыканскай краіне Гамбія. Усе супадзенні абсалютна выпадковыя. Гэта Яя Джаме, прэзідэнт Гамбіі. У ліпені 1994 года ў выніку перавароту ён адчоліў часовы ўрад. І з тых часоў 4 разы выйграваў прэзідэнцкія выбары. У 1996 годзе ён набраў 56%, у 2001 – 53%, у 2006 – 67%, а ў 2011 годзе 72% галасоў. Джаме кіраваў краіною болей за 20 гадоў. За гэты час з дапамогаю ручнога кіравання ўладнымі сферамі ён усталяваў над Гамбіяй татальны кантроль. Кожнаму міністру даводзілася чакаць ягонага рашэння. Усялякая праява нелаяльнасці магла наклікаць гнеў прэзідэнта. Аднойчы кіраўнік дзяржаўнай нафтавай кампаніі пацікавіўся ў прэзідэнцкай адміністрацыі, ці можна вызваліць кампанію ад падаходнага падатку. У адказ Джаме перааформіў на сябе яе банкаўскія рахункі і стаў распараджацца яе грашыма. Неўзабаве пасля яго прыходу да ўлады ў краіне былі забароненыя ўсе палітычныя партыі. Адным з найбольш вядомых крытыкаў дыктатара стаў заснавальнік аўтарытэтнай газеты, які ў штодзённай калонцы высвечваў усе хібы рэжыму. Аднак у 2004 годзе прэзідэнт прасунуў у парламент драконаўскі законапраект аб СМІ, а сам журналіст быў застрэлены. Забойства гэтак і не было расследаванае. У шыкоўным маёнтку ў сваёй роднай вёсцы экс-прэзідэнт атрымаў у гаражы дзясяткі шыкоўных аўтамабіляў. Джаме раз'язджаў на лімузіне «Хаммер» і перасоўваўся па краіне на прыватных самалётах. За час свайго кіравання Джаме запомніўся шэрагам экстравагантных заяваў. На сустрэчы з народам у 2003 годзе Джаме абвінаваціў моладзь у дармаедстве. Моладзь, якая гуляе ў футбол у сезон дажджоў і адмаўляецца працаваць на краіну, будзе сядзець у турме. Ён запэўніваў, што валодае звышнатуральнымі здольнасцямі, прапаноўваў лячыць людзей ад сніду, бясплоднасці і астмы адварамі страваў. А гомасексуальнасць называў пагрозаю чалавечаму існаванню, пагражаючы забіць усіх геяў у краіне. У восені 2009 года Джаме заявіў, што гатовы забіць усіх праваабаронцаў. Калі вы звязаныя з якой-небудзь праваабарончай групай, будзьце ўпэўненыя ў тым, што вам не гарантаваная бяспека. Мы гатовыя забіваць шкоднікаў. This is Africa. Welcome to Africa. У 2011 годзе Джаме выказаў упэўненасць у тым, што ніколі не страціць сваёй улады. Мой лёс у руках усемагутнага Аллаха. Я застануся з народам Гамбіі. Калі мне давядзецца кіраваць мільярд гадоў, калі на тое будзе воля Аллаха, значыць, гэтак таму і быць. У жніўні 2013 года Джаме адмяніў мараторый на смяротнае пакаранне, які дзейнічаў цягам 27 гадоў. У выніку гэтак былі пакараныя 9 чалавек. У траўні 2016 года, напярэдадні чарговых прэзідэнцкіх выбараў, Джаме заявіў: «Я папярэджваю злую нечысць, якая называецца апазіцыяй. Калі вы захочаце дэстабілізаваць гэтую краіну, я закапаю вас на 9 футаў пад зямлю». Цягам наступных месяцаў дзясяткі найбольш папулярных апазіцыйных палітыкаў былі арыштаваныя і асуджаныя за ўдзел у несанкцыянаваных мітынгах. 2 з іх памерлі ў турме. У выніку кандыдатам ад апазіцыі стаў амаль выпадковы чалавек, у якога не было аніякага досведу палітычнай дзейнасці. Бізнесмен Адама Бэроу. Напярэдадні галасавання Джаме сказаў: «Аллах абраў мяне, толькі Аллах можа зняць з мяне ўладу». У сярэдзіне лістапада, адказваючы на крытыку апазіцыі, ён заявіў, што яго не турбуе, калі яго называюць дыктатарам, таму што ён дыктатар развіцця і прагрэсу. Ён папярэдзіў грамадзянаў, што яны абавязаныя прагаласаваць. Устрымлівацца ад галасавання незаконна і непрымальна, таму што арганізацыя выбараў каштуе дзяржаве грошай. За сотні да галасавання ў краіне адключылі інтэрнэт і міжнародную тэлефонную сувязь. Усе чакалі, што Джаме стане прэзідэнтам 5-й раз запар. 2 снежня 2016 года кіраўнік выбарчай камісіі Гамбіі паведаміў пра тое, што прэзідэнт Гамбіі Яя Джаме прайграў выбары кандыдату ад аб'яднанай дэмакратычнай партыі, набраўшы ўсяго 37% галасоў.
Прэзідэнт, які прайграў выбары, заблакаваў будынак цэнтр выбаркаму і паспрабаваў аспрэчыць вынікі выбараў у Вярхоўным судзе. 17 студзеня, за дзень да сканчэння сваіх прэзідэнцкіх паўнамоцтваў, Джаме ўвёў у краіне надзвычайнае становішча, зацверджанае парламентам. 19 студзеня Рада бяспекі ААН адзінагалосна выступіла за перадачу ўлады ў Гамбіі апазіцыйнаму пераможцу выбараў. У гэты ж дзень эканамічная супольнасць краін Заходняй Афрыкі дзеля забеспячэння законнага транзіту ўлады увяло войскі на тэрыторыю Гамбіі. Міністр абароны Гамбіі заявіў, што войска не будзе адкрываць вагонь па міжнародных сілах. У ноч на 21 студзеня Джаме абвясціў па дзяржаўным тэлебачанні, што ён сыходзіць з пасады прэзідэнта краіны і адляцеў у экватарыяльную Гвінею. His victory. It's a clear victory because our system is a simple majority. Апазіцыянер Адама Бэроу заступіў на пасаду і сёння працягвае выконваць абавязкі прэзідэнта Гамбіі. Праваахоўныя органы ўжо трэці год расследуюць палітычныя рэпрэсіі і выяўляюць факты маштабнай карупцыі папярэдняга прэзідэнта. Можна ўвесь час абдурваць некаторых, можна нейкі час абдурваць усіх, але нельга ўвесь час абдурваць усіх. Аўраам Лінкальн.